На Гродненщине зародился новый гастрофест. В городском поселке Вороново прошел фестиваль «Вороновский драник». Как отметили организаторы, он направлен на возрождение и сохранение традиций национальной кухни. Поэтому на празднике были представлены различные блюда из тертого картофеля. Ольга Борисевич попыталась узнать, что делает их особенно вкусными, и прямо сейчас поделится кулинарными рецептами и своими впечатлениями от гастрофеста. На галоўную святочную локацию в Воронаве трапіць было нескладана. Дастаткова было ведаць назву гастрофесту «Воронаўскі драник» і ісці на пах гэтай папулярнай стравы беларускай кухні. А вёў ён на гарадскі стадыён, які на дзень ператварыўся ў вялікую кулінарную пляцоўку, дзе кухарылі некалькі дзясяткаў гаспадынь. Были ранее у нас проводились гастрофесты небольшого формата. В этом году мы выходим на высший уровень и проводим так называемый Бульба-фест «Вороновский драник». Все-таки Вороновский район, он в нашей области больше всего производится картофеля. Этот праздник подчеркивает традиции наших бабушек, прабабушек. И сегодня на различных площадках будет приготовление блюд не только драников, но и блюд с тертого картофеля по тем рецептам, которые когда-то были у нас. Воронаўскі район – один з асноўных вытворцаў бульбы ў Гродзенскай вобласці. Былі часы, калі ён уваходзіў у топ-10 раёнаў Беларусі па вытворчасці гэтай культуры. Сёлета пад другі хлеб тут адведзена 300 гектараў. 60% плошчы ўжо выкапана. Па вобласці бульбы сабрана палова ад плана. Ураджайнасць, адзначаюць аграрыі, дазваляе гаварыць, што другога хлеба хопіць усім. Хватит и еще с остатком. И другим областям и соседней Российской Федерации поможем, если надо. Многие белорусы не могут прожить и дня без бульбы. Готуют яе розныя стравы. Аднак у ліку самых любимых – дранікі. Іх на свяце ў Воронаве гаспадыні пяклі па рэцэптах бабулі-прабабулі і самых незвычайных памераў. Кульмінацыйным момантам бульбафесту стало прыгатаванне велізарных дранікаў, на якія пайшоў не адзін дзясятак кілаграмаў бульбы новага ураджаю. У фестывальны дзень гарадскі пасёлак быў напоўнены пахам дранікаў. Іх пяклі нават байкеры. Байкерский драник, он насыщен энергией добра, энергией драйва. Он просто-напросто заряжает энергией, позитивом на свершение добрых, хороших дел. У меня жена кулинар, и она очень четко делает драники. Я драники очень люблю, как настоящий житель Республики Беларусь, белорус. И драники – это неотъемлемая часть нашего рациона. Навучыцца пячы знакамітыя нацкія дзіруны можна было на майстар-класах ад воранаўскіх гаспадынь. Гэтыя дзіруны ўваходзяць у комплекс страў з таркаванай бульбы на Гродзеншчыне. Акрамя дранікаў з бульбы можна прыгатаваць яшчэ дзясяткі, а можа нават і сотні страў. Асабліва папулярныя на Воранаўшчыне запрашалі пакаштаваць на падворках мясцовых сельгаспрадпрыемстваў. Гатавалі тут жа, падавалі гарачымі і дзяліліся сакрэтнымі інгрэдыентамі. Капыткі. Гэта страва робіцца з варанай бульбы, дабаўляецца мука, соль, яйкі, потым робяцца валікі, надаем ім пляскатую форму, разраздаем уздоўж і варым у падсоленай вадзе. І вось гэтыя уже гатовыя капыткі падаюцца з шкваркамі, з цыбуляй, смятанай і часнаком. І таксама з грибамі. Наша гаспадарка прапануе вам пачаставацца картаплянікамі, якія былі прыгатаваны з таркаванай бульбы з мясам. А яшчэ туды ўкладзена забота, любоў і пяшчота да нашага роднага воранаўскага краю. Самыя смачныя гэта дранікі ў нас, таму што зроблены яны з экалагічна чыстай бульбачкі, якая расце толькі ў нас у пагародні. Частуйцеся, даражэнькія, вельмі смачная. Усю душаньку сваю сюды ўлажыць, з добрымі помысламі гатаваць. І, напэўна ж, сорт бульбы толькі ў нас такі ёсць, там яны такія пыхныя, румяныя. А яшчэ былі клёцкі, цепелины, бабки, вядеры. Дома я не готовлю, честно говоря, цепелины, поэтому мне очень вкусно. Это вороновское коронное такое блюдо, именно Воронова. Даже вот будущий там зять, так познакомились. Я говорю, буду готовить цепелины. А что-то такое, приезжай, попробуешь. Ну, все. Так что это вкусные, очень вкусные. Былі вядома ж і бульбяныя бліны. Частуючы імі гаспадыні прапаноўвалі перанесціся ў партызанскае жыццё.
А в лесе як? Бульбу посадили, лебяды нарвали, цибульки, запарили кипяточком, замешали, на огню подогрели пательню и поджарили. Вось яны смачныя. А самое главное – это любовь. Мы туды положили яе шмат-шмат, таму яна ўсім такая смачная. Да по-домашнему нормальные, хорошие, вкусные блины. С картошкой и с сальцем очень вкусно. Очень. Супер. Картошка тут, яйцо, мука, лук и душа. А работы столько вложено в эту картошку. В этот блин. Беларускія бульбяныя бліны прыйшліся даспадобы гостям з России. Яны нават попросили рецепт. Драники мы готовим, но вот блины картофельные нет. Первый раз попробовали. Очень вкусно. Да, рецепт возьмем и будем готовить у нас на Чувашии. Да. Блюдо очень вкусное, шикарно. Мы в восторге от всего вашего края. Вообще все с любовью относимся к вам уже. На бульбафесте бульба была не толькі ў стравах. З яе былі выраблены тэматычныя кампазіцыі. Гэта выдатны матэрыял для творчасці. Добра пакрэатывіла з ім і прырода. Бульба незвычайнай формы і вялікіх памераў была прадстаўлена на выставе. Вот эта картошка наша, сам брыз, она 708 грамм весит. И такой у нас картошки есть. Зерно и картошка есть все у нас. Другі хлеб можна было набыць на фестывальным кірмашы, але перад гэтым пакупнікі абавязкова зазіралі вось на гэту пляцоўку. Мы вас сардэчна ўсіх вітаем. И на подворок якость бульба лепший сорт запрашаем. Вот сорт Янка. Он единственный сорт, который в семеноводстве и производстве с белой мякотью. Это на любителя, очень вкусный, разваривается, потому что содержит до 17% крахмала регулярно. Королева Анны секрет именно в товарном виде. Она не отличается хорошими вкусовыми качествами, как наши белорусские сорта. Скарб у нас всегда в моде. Он уже у нас практически 30 лет в производстве, и спрос на него не падает. Ніна Хог больш за 30 гадоў займаецца бульбаводствам. Пра тэндэнцыі ў гэтай справе яна ведае ўсё. Ведае, якому гатунку пакупнікі аддавалі перавагу раней і які папулярны зараз. Среди населения в лидерах у нас новый сорт першоцвет. Ярко окрашен, особенно глазки у него. И сразу видно, сколько будет стеблей, а каждый стебелек это 2-3 клубня. Поэтому вот высокий урожай и очень рано урожай у этого сорта. Атмасфера бульбафесту мела асаблівую энергетыку, якая перадавалася кожнаму, хто трапляў на фестывальную пляцоўку. І гэта адзначалі ўсе, хто завітаў на свята. Очень все вкусно, все весело. И пришло, и хорошее настроение поднялось. Супер, классно, такой хороший праздник, и бабку вкусную приготовили, мне понравилось. Несмотря на такую брачную якобы погоду, атмосфера очень праздничная, радостная. Угощения очень вкусные все сделаны. Очень много блюд, о которых даже я не знала, несмотря на свое образование. Техник-технолог. Правда, вкусно, шикарно, молодцы. Я пришла со своей семьей, и впечатление просто на высоте. Все красиво, радостно всем. Праздник, конечно, удался. Безусловно, он станет брендовым мероприятием, потому что Вороновская земля – это отдельная земля по сохранению традиций, по-белорусски скажу, страус-таркаванай бульбы. Воранаўскі дранік, безумоўна, новы культурны бренд прынёманскага краю, у якога ёсць будучае. Ніхто не выключае, што ў хуткім часе бульбафест збярэ гасцей не менш за свіслацкую бацькаву булку. А яшчэ ў планах адкрыць на Воранаўшчыне музей драніка. Вольга Барысевіч, Ярослава Ладзейшчыкава, тэлерадыёкампанія Гродна.